Вітаю! Сёння мы з вамі чытаем 127 санет Уільяма Шекспіра, і гэты санет распачынае цыкл санету, прысвечаных цёмнай даме. Хто такая цёмная дама? Мала хто дакладна ведае. Не ведаю наогул, ці будзем мы гэта калі-небудзь дакладна ведаць, але на малюнке тут а, Мэры Фітон, адна з тых, хто магла быць смуглай ледзі, і тут яна прыгажуня. А мы з вамі будзем чытаць вельмі цікавы санет, поўны нейкіх такіх цікавых выразаў, словаў, гульні слоў, бо фэа на ангельскую мову перакладаецца і светлавалосы, але таксама і справядлівы. Таму мы з вамі зараз гэтую гульню пачуем. Паехалі. На беларускай мове я буду чытаць пераклад Уладзіміра Дубоўкі, на ангельскай мове, на мове арыгінала сам Шекспір. Красунямі не зваў ніхто чарнявых, хоць сапраўды яны красуні ёсць. Каму і хто даваў на свеце права, каб занядбаць такую прыгажосць? Ад тых часін, калі красу прыроды нам падмяняюць фальшам штучных фарб, як безназоўная жыве ўрода, як занядбаны і забыты скарб. Дык вось чаму і зрок маёй каханай пад колер гругановага крыла, нібы жалобую патых убраны, над кім падробка ўладу ўзяла. Любоў мая ў жалобе так прыгожа, што не адна захоча быць такой жа. In the old age, black was not counted fair, or if it were, it bore not beauty's name. But now is black beauty's successive heir, and beauty slandered with a bastard shame. For since each hand has put on nature's power, fairing the foul with art's false borrowed face, sweet beauty has no name nor holy bower, but is profaned, if not lives in disgrace. Therefore my mistress' eyes are raven black, her eyes so suited, and they mourners seem at such who, not born fair, nor beauty lack, slandering creation with a false esteem. Yet so they mourn, becoming of their woe, that every tongue says beauty should look so.